По коксовому котлу вынік выдатны, тому што Міністэрства энергетики даслало адказ, што адмаўляецца ад ідэі пабудовы гэтай установкі па спальванню нафтавага кокса на Новапаўскай цеплаэлектрацэнтралі і аргументавала тым, што мы пісалі ў петыцыі. Менавіта то, што Новапаўск з'яўляецца рэгіёнам з недобрым становішчам з экалогіі. Я лічу, што менавіта яшчэ поспех дасягнуты выдатна тым, што добра спрацавалі менавіта актывісты праз соцсеткі. Было шырокае абмеркаванне ў соцсетках усяго этого. Была інфармацыя на мясцовых сайтах. Вось. І у выніку атрымалася дасягнуць станоўчага выніку. Калі і надалей будзе такая салідарнасць людзей, добрае інфармаванне, то я лічу, што ёсць шанец на тое, што становішча з экалогіі Новапаўскай будзе палепшацца, што атрымаецца гэта дабіцца. Зараз мы працягваем нашу вялікую кампанію менавіта за агульнае палепшэнне становішча з экалогіі Новапаўскай. Зараз мы збіраем подпісы за то, каб мясцовыя ўлады правялі мясцовы сход, вялікі мясцовы сход, кшталту канферэнцыі, на которой былі б запрошаны незалежныя эксперты, прадстаўнікі грамадскіх арганізацый, на котором распрацаваць план, такую дорожную мапу с конкретными мерапрыемствамі по палепшэнню экалагічнай сітуацыі. Таму што існуючая стратэгію устойлівага развіцця напісана вельмі агульна. Там не прапісаны канкрэтныя дзеянні, калі яны будуць рабіцца. І, на жаль, яна пісалася таксама без удзелу грамадства, кабінетна. Таму мы зараз збіраем гэтыя подпісы і будзем патрабаваць, каб была гэтая канферэнцыя і былі канкрэтныя прапісаныя дзеянні, калі гэта будзе зроблена і каб гэта все ішло ў комплексе. Памяншэнне выкідаў, рэформа грамадскага транспарту, развіццё электратранспарту і падвышэнне свядомасці людзей, каб яны таксама карысталіся электратранспартам. Ну і ад грамадства таксама шмат што залежыць. Калі людзі будуць больш абазнаны ў сваіх экалагічных правах, больш гэтым карыстацца, то тады будзе больш паспяхова праходзіць і пазітыўныя змены ў экалогіі рэгіёна.